Через кріж свой вибав нас, Пане. Христе, Ти принизив самого себе, ставши послухняним аж до смерти придобрий. Дай свої Раз кріж свой вибав нас, Пане. Христе, узвишений Богом. Яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего повседнего дай нам dzisiaj, и отпусти нам наши вины, яко и мы отпускаем нашим виноватцам. И не будь нас на покушение, але нас от злого. Всемогутный Боже, Твой Сын, послухняный Твоей воле, принял смерть. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, услышь нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Отче з неба Божий, Сын Откупителю, свята Боже, не Божий рамо небес, милуйся над нами, серце Єзуса, горіться огніско милості, змилуйся над нами, серце Єзуса, справедливо. Серце Єзуса, снот шельки безден наглендіно, змилуйся над нами, серце Єзуса, шельки хвали найгоднее, змилуйся над нами, серце Єзуса, którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, budzący witę, zmiłuj się nad nami. Grzechy świata, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Cichy pokornego Boże łaskawy i namy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. W sercu Twoim racz nas obry, do serca Twojego. Nasze rodziny i nas
нами. Серце Боже, шить крólestwo Твоє. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вступил в закон каноников регулярных в Перембре, где на университете здобыл грунтовную адукацию теологичную. Поздней перейшов у закон айцов францішканаў, каб абвяшчаць Евангелие в Африце, але быў скіраваны у працу у Европу, працаваў з вялікім энтузіязмам як казнадзея людовы у Францыі, а таксама у Італіі. У 1230 годзе прыбыў у горад Падуа і праз свае казанні велікапосныя узрушыў усіх людзей, усіх жыхароў месца горада Падуа. Памёр у Падуве 13 чэрвеня закаханых маладых людзей, з'яўляецца апекуном сужанцаў мужа і жонкі, з'яўляецца таксама апекуном, калі мы штосьці згубім, калі мы штосьці страцім, калі дзеці паводзяць памятам і заступніцам Святы Антоній, заступайся за нас перад Богом і дапамажы нам штосьці, што мы шукаем, адшукаць, знайсці. Мог прыйсці, бо хворыя, бо церпячыя, бо прыкованыя да ложка, бо нямоглыя, каб Бог даў сілы, вытрывання ўсім, здароўе, Божай ласкі. А тыя, хто з ляноты не прыйшлі на імжу святую, тут у свае вёсцы, каб Бог благаславіў у ласцы навяртання, перамены сэрца, каб таксама распазналі любоў Бога, любоў Всявышняга. І молімся таксама за вашых родных, блізкіх, якія апярэдзілі нас у вечнасць, перашагнулі парог смерці, каб цешыліся Христовым валадарствам і так з нас, за вас, вашыя сем'і. А więc за вас, шановныя філіпаны, за вашыя сем'і, ці хто адведвае вас, хто прыязджае ў гэту вёску на лета адпачываць, на вакацыі. Няхай усім Бог дае сілы, здароўе і благаславіць. Перапросім Пана Бога за наши грехи, каб годно мы удзельнічалі в мши святой. Сповядам сень Богу, Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślem, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzech, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się wszech wieki wieku. Amen. Ведаваць вызваленне палонным і вязням свабоду, абвяшчаць год ласкі Пана і дзень помсты нашага Бога, каб суцяшаць усіх засмучаных, каб развесяліць тых, хто плача на Сіёне, каб даць ім вянок замест попелу, алей радасці замест суму, вопратку хвалы замест духа пакоты. Буду славить вечно милосердность Пана. Буду славить вечно милосердность Пана. Буду славить вечно милосердность Пана. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. С поколения в поколение буду вещать верность Твою устами моими.
Бо сказаў навеки заснавана будзе милосердность, на небесах умацуешь верность свою. Буду славить вечно милосердность Пана. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягнул Давиду слуге моему, навеки умацую потомство твое, и трон твой установлю с поколения в поколение. Буду славить вечно милосердность Пана. Знай, что у Давида слугу моего, я намастил его моим. Рука моцы моей завсёды будет з ним, и плячо мою яго подтримає. Буду славить вечно милосердность Пана. Зима моя верность и милосердность, у моим имени узвеличена яго моц, и он будет кликать меня, ты мой Отец, мой Бог и скала моего избавления. Буду славить вечно милосердность Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан намастил меня вешать на вину убогих, послал меня вешать вызволение полонных. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час пан призначив 72 інших учнів і послав їх по двоє перед собою кожний город і місце, куди сам хотів йти. І сказав їм: «Жниво сапраўды великое, да работников мало. Тому просите господара жнива, каб послал работников на жниво свое. Идите. Вось я посылаю вас, як ягнят сярод ваўков. Не бярыце ні каліты, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць. І аздраўляйце ў ім хворых і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Гэта слова Пана. Да Бога супольныя просьбы за ўсіх людзей на зямлі. Молимся за ўсіх хрысціянаў, каб жыццё і дзейнасць святых захвочвалі іх да жыцця згодна з Евангеліем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за манаскую супольнасць святого Францішка, каб Дух Святы напомніў усіх яго членаў сваім святлом і учыніў вернымі сведкамі Божай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто абвяшчае Божае Слово, каб у сваёй паслузе яны бралі прыклад са святога Антонія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, каму грэх перашкаджае сустрэцца з Христом, каб Бог сваёй любоўю перамог зло, якое апанавала іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы праз набажэнствы да святых усё больш набліжаліся да Езуса. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх, хто прычыніўся, у каго з'явілася жаданне, каб вось гэты крыж паўстаў, змяніўся, каб
Святый Криж вечно стоял и схвалял кожного, кто приезжает в вашу вёску. А Бог благословил за всіх жихаров Філіпани, вас, присутних на Святої Мши, всіх, хто навідує ваші хатини, приїжджають до вас у гості, ваші родні, близькі, діти, внуки, правнуки, сябри, знайомі, за всіх дачників, хто навідує гэту місцевість під час літніх відпочинків. Нехай добрий Бог благословить всім, як маленьким, так і старейшим, нямоглым, церпячым, хворым, сілы витрвання, унясення крижа, унясення восьмінавіта старості. А грешним, хто живе у вёсцы, а живуть у граху, забывшися про Бога, каб Бог дав ласку перамены сердца, каб навернулися, бо яны таксама дзеці Божии, іх Езус кахае, Езус прагне іх сустрэць тут, на зямлі, у сваім доме Божым. І так само, каб у вечнасці, так само ўсе былі. Таму за ўсіх вас, жыхароў вёскі Філіпана. Хай Бог благословить Тебе, просим, за померлых, кто жил в Филиппанах, за померлых з ваших сем'яў, кто перешагнули порог у вечность. Нехай сузіраюць Божие обличчя разом з усіми святыми, на чале яких стоїть Богородица Панна Марія. Тебе просим. Боже, выслухай наши молитвы, учини, каб мы, спадзяючыся на дапамогу і заступніцтва святого Антонія, мели кожны дзень жыць паводле Евангелия Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Нехай скарбен ценный другой, на век веку пощадаю. За Твои ласки дякуем, które serce Twoje dało. Wydanie dusza Ciemy, by na serce Twe kochało. Przykroć święte serce Boga, Tobie śpiewa niebo całe. Ciebie wielbi Matka droga, Tobie ludzki zawołała. Nas, o Panie, Чести хвалу своего имени, а также на пожиток наших Wszechmogący Boże, dary złożone na cześć świętej świadczą o Twojej potędze i chwale. Pokornie Cię prosimy, aby wyrnały nam zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami i z duchem Twoim. Góry serca dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Antoniemu, którego dałeś swojemu ludowi, jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia na ziemię chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie. My przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa,
który nam nakazał spełnić to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechu. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Przyjmij śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie w niebo wstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła, nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Aleksandra, biskupa Kodiatura Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wolą napełni go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, który gładzisz grzechy świata, obrać nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Stój, w górę spójrz i dokąd śpieszysz tak? Boga
poświęcił się dla Ciebie tak. A Ty co dajesz Jemu w zamian sam? Gwóźdź, rdzawy gwóźdź na rany rąk i nóg. Czy to wszystko, czym się dziś ma zaszczycić Bóg? Zatrzymaj się, posłuchaj, sumienia nie zagłuszaj. Pokoju dziś pragniesz tak, a bez Chrystusa ci go brak. Nie biegnij więc przez życie swoje, błogosławieństwa stracisz zdroje. Czas płynie do przodu wciąż, z Bogiem życie swoje zwiąż. Czy życie swe chcesz po swojemu wieść? Sądzisz, że Pan Bóg działem stał